Морина раскинулась якраз вось па беразе Нёмана. Шановному панству дзень добры, вёска Морина. И я хочу вам сказать, что с такой назовой Морина у нас у Беларуси есть только одно поселище, вось гэтае. И находится гэтае поселище у Ивлеўскім районе Гродзенской области, былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Гэтая вёска Морина, шановнае панство, яна так пачала называцца толькі пасля вайны ў 50-х годах мінулага стагоддзя. А да гэтага назвалася проста Морин. І пад такой назовай Морин гэтая вёсачка і патрапіла у пісьмовыя крыніцы. І патрапіла яна туды вельмі даўно, яшчэ аж у 14 стагоддзі. А справа тут вось у чым. Наваградскі князь Карыбут Альгердавіч стаў вось хрысціянінам, прыняў хрысціянства і пачаў называцца ўжо не Карыбут Альгердавіч, а проста Дмітрый. І ён стаў, відаць, чалавекам вельмі набажным, бо ён вось гэтую Морин вёску узяў і падараваў Лаўрышаўскаму манастыру. А Лаўрышаўскі манастыр на тыя часы гэта быў у нас адзін з духоўных хрысціянскіх цэнтраў на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. І думае, шановнае панства, што вось манахі Лаўрышаўскага манастыра, атрымаўшы такі падарунак ад князя, прыйшлі сюды адразу паглядзець, што ж гэта за Морин такі падаравалі ім. І думаю, яны былі тут у захапленні ад гэтай вёсачкі. Побач Нёман, месца цудоўнае. І думаю, што, магчыма, монахі Лаўрышаўскага манастыра тут адразу ж пабудавалі храм хрысціянскі, для пашырэння веры хрысціянскай. А можа і не. Бог яго ведае. Вядома, карацей, толькі тое, мне асабіста, што у 18 стагоддзі Морин уваходзіў у склад ашмянскага павета Віленскага воеводства Вялікае княства Літоўска. І тут ужо стаяла уніяцкая царква нараджэння Прэсвятой Багародзіцы. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай беларускія землі былі далучаны да Расіі. І ў Расіі уніяцтва было забаронена. І вось у 1865 годзе тут, у Морина, замест старой уніяцкай царквы на дзяржаўныя грошы была збудаваная вось гэтая новая праваслаўная царква ў стылі народнага дойлідства. І асвяцілі ўжо гэтую царкву пад тытулам Святой Троіцы. У 1917 годзе сюды, вось у гэтую вёску Морина, служыць у царкве прыехаў былы чыгуначнік-машыніст Іван Ржэцкі, які перавучыўся з чыгуначніка на праваслаўнага святара. І вось у яго было 8 дзяцей, і ягоная старэйшая дачка Ліда Ржэцкая, яна ж у 17 гадоў уже працавала ў першым беларускім таварыстве драмы і камедыі. А ў 1921 годзе Лідзя Ржэцкая стала актрысай тэатра імя Янкі Купалы, дзе праслужыла больш за 50 гадоў. Яна стала вядучай актрысай Купалаўскага тэатра. Яна шмат іграла на сцэне і здымалася ў кіно.
Хто смяецца апошні, гадзіннік спыніўся апоўначы. Лідія Івановна Ржэцкая стала народнай актрысай Беларусі и народной актрысой СССР. Есть в этой хате молодой нашей мати, она ночей не спала. Дочь растила, добру учила, Авдотья Захаровна Вербицкая. Мы ее поздравляем, караваем наделяем. Выграбай, мать, жажер, будет от две дочки жажер, выпятай, мать, попел, мы твою дочку. За сваю творчую дзейнасць яна атрымала шмат розных узнагарод. Дарэчы, яе мужам быў Леонид Рахленко, народны артыст Беларусі і народны артыст СССР. Яны разам працавалі ў тэатры Янкі Купалы, і Леонид Гдальевич доўгія гады быў мастацкім кіраўніком тэатра Янкі Купалы. Лідія Івановна Ржэцкая служыла ў тэатры Янкі Купалы, і ў 1944 годзе яна ўжо атрымала званне народнай актрысы. Ну, а яе бацька Іван Ржэцкі служыў тут вось, у Морына, у царкве святаром. І ён служыў тут пры паляках, служыў тут пры немцах і служыў пасля вайны пры... Ну, карацей, ён даслужыўся да протаіярэя, і калі яму споўнілася 76 гадоў, ён тады пакінуў службу ў царкве. А ў царкве тут пачаў уже служыць ягоны сын Георгій Ржэцкі. Але праслужыў тут ён вельмі мала. І справа тут вось у чым. Ягоны сын, які скончыў толькі 7 класаў, пайшоў у клуб гуляць, ну, на гулянку тут у вёсцы. А калі ён ішоў да хаты, яго от каля хаты перастрэлілі 2 местных хлапцы і забілі яго. І, маўляў, за тое, што не так паглядзеў у клубе на дзяўчыну. Ну, і пахавалі гэта маладого хлопчыка каля царквы, на цвінтары. Ну, а Георгій Ржэцкі разам з сям'ёй адсюль выехаў. Не захацелі яны тут больш жыць. Вось такая гісторыя. У 1965 годзе, калі гэтай царкве споўнілася роўна 100 гадоў, яе закрылі. І ў храме было зернесховішча. А ў 1988 годзе падчас перабудовы ў храме вырашылі зрабіць мясцовы калгасны музей. Ну і прынесці сюды розныя экспанаты ўжо. Ну а каб перед музеем все было чыстенька, тут також былі надмагільныя помнікі, падагналі бульдозер, і гэты надмагільныя помнікі все былі зруйнаваны. Усё было зраўняна з зямлёю. Але не ўсе помнікі, каля царквы тут былі зруйнаваныя. 3 помнікі захавалася. Гэта помнік святару Іану Здановічу, помнік упраўляючаму вось гэтым маёнткам Морына Міхаілу Гуцігу, і проста нейкім цудам захаваўся і надмагільны помнік самому гаспадару гэтай вёскі, вось Морына, пану Роху Брахоцкаму, які пражыў 65 гадоў. Да нас у Вялікае княства Літоўскае вось шляхцічы Брахоцкія, гербу праўдзец, патрапілі з Мазовіі. Ну, я вам хочу сказаць, што з гэтага роду Брахоцкіх выйшла вельмі шмат такіх вось выбітных хлопцаў і дзяўчат. Вось, напрыклад, Рох Брахоцкі, ён памёр у 1836 годзе. А за 2 гады да гэтага, у 1834 годзе, у свет выйшла кніга Адама Міцкевіча «Пан Тадеуш». І Адам Міцкевіч у сваёй кнізе узгадвае і роднага брата, вось Роха Брахоцкага з Морына, палкоўніка Валентія Брахоцкага. Ну, і я думаю, што гэтая кніга была тут у Морына, у пана Роха Брахоцкага. І ён, ось, бывала, так от седячы каля хаты, раскладаў гэтую кнігу і чытаў сынам пана Тадеуша.
і расказваў хлопцам пра іхняга славутага дзядзьку, слаўнага рубаку, палкоўніка Валентія Брахоцка і расказваў ім пра нашу бацькаўшчыну. У Роха Брахоцкага і Александры Аленскай, ягонай жонкі, нарадзілася трое сыноў. Гэта Уладзіслаў, Антон і Александр. Морына, вось гэты маёнтак, яны перадалі свайму серадольшаму сыну Антону. Ну і Антон Брахоцкі, кажуць, хлопец такі быў талковы. Вось уся шляхта ашмянскага павета Антона Брахоцка абрала сваім маршалкам. Ну, але вось прабыў ён маршалкам нядоўга, таму што пачалося паўстанне ў 1863 годзе, ён у ім прыняў удзел і за што быў высланы ў глыб Расеі. І, дарэчы, вось Антон Брахоцкі з'яўляецца апошнім абраным маршалкам ашмянскага павета. Пасля гэтага ўжо маршалка не было, гэта слово было забаронена, а быў прадвадзіцель дваранства, і ён не абіраўся, а ўжо назначаўся на службу. Пасля паўстання Морына у Брахоцкіх не забралі, не канфіскавалі. А перайшло Морына роднаму племянніку Антона Уладзіславу Тамашу, таму што у Антона дзяцей не было. Уладзіслаў Тамаш, ён быў у шлюбе з Соф'яй Моль, і ў іх нарадзілася 7 дзетак. І вось Морына перайшло самаму старэйшаму Александру Брахоцкаму. Александр Брахоцкі, ён працаваў у Іўгі суддзёю, і жонку ён браў сабе з Уселюба, Елену Орурк. І вось, пажаніўшыся, Александр Брахоцкі і Елена Рурк сталі жыць вось тут, у сваім палацыку, у Морына. Палац Брахоцкіх, да яго вела ўязная прысада з белага тополя, а вакол гэта ўсё быў парк, пасярод якога на ўзгорку і стаяў сядзібны дом паноў Брахоцкіх. Палацык паноў Брахоцкіх упрыгожвала трохпавярховая вежа. У Александра і Елены тут у Морына нарадзілася 3 дзетак. 2 хлопцы і дзяўчынка. Ну, а вось у 1934 годзе сюды да іх у хату прыйшла бяда. Што там здарылася на самай справе, дакладна як бы ніхто не ведае. Ну, плёткі пераказваць я вам не буду. Карацей, адны кажуць, што Александр Брахоцкі узяў рушніцу і застрэліўся. А іншыя кажуць, што яго нехта застрэліў. Як там было на самой справе, Бог яго ведае. Пахавалі пана Александра у Вераскава, дзе капліца паноў Брахоцкіх, а пані Елена з дзеткамі засталася жыць тут, у Морына. Гаспадарка тут у паноў Брахоцкіх была вельмі ж вялікая. Ну вось уявіце сабе, 3000 гектараў зямлі тут у іх было. І было шмат розных гаспадарчых пабудоў. Ну, але на вялікі жаль, на сённяшні дзень асталася толькі адна труба. Вось гэтая. Гэта труба ад цагельні. Тут у Морына выраблялі цэглу, на якой стаяла літара М. Морын. У 1939 годзе, у верасні месяцы, калі пачалася другая сусветная вайна, пані Елена разам з дзецьмі, паклаўшы ў брычку каштоўныя рэчы, пакінулі
сваю вёску Морына. Яны эмігрыравалі ў Англію. Ну і пасля Сафія, дачка Гелены Александра, скончыла літаратурны універсітэт, пісала вершы, а пасля яна выйшла замуж за амерыканскага дыпламата. І разам яны трымалі неблагую гаспадарку. Кажуць, а маленькія яе бацькі тут у Морына. У 1992 годзе пані Сафія прыехала сюды, у родную вёску Морына, дзе яна нарадзілася, дзе вырасла. Каб пахадзіць па роднай зямлі, каб пастаяць на беразе Нёмана, у хвалях якога яна плёскалася маленькая і ў юнацтве. А адсюль яна паехала ў Вераскава, дзе знаходзіцца капліца пахавальня роду Брахоцкіх, дзе пахаваны яе бацька, яе дзяды і прадзеды. Пабачыўшы, у якім стане знаходзіцца капліца, яна прыклала ўсе намаганні, каб капліцу адрамантавалі, і ў ёй прайшлі набажэнствы. А калі пані Сафія Брахоцкая памерла, то ў капліцы з'явілася і яе пліта. Морына вёска гэта раскінулася проста вось па беразе Нёмана. І у Уладзіслава Сыракомлі ёсць твор «Нёман ад вытокаў да вусця». І у прадмове да гэтага твора Уладзіслав Сыракомля напісаў: «Шануйце бацьку свайго і маці сваю», кажа адна з запаведзяў. А больш у шырокім сэнсе бацька наш гэта ёсць Бог, а маці гэта зямля родная, дзе мы нарадзіліся. І хто з нас можа не любіць цябе, Божа всемагутны, і хто з нас не аддасць жыццё за цябе, зямля родная. І гэтыя пачуцці любові і ахвярнасці гэта не заслуга наша, а наш абавязак. Да пабачэння.